Пам-пам-пам. Відік. Давай крыху пра тэхніку паговорам пра наступны Switch, які будзе звацца Switch 2, пэўна, не ведаю, як ён будзе звацца, конечно, ніхто не ведае, як это ўсё будзе, які павінен выйсці дзесьці на пачатку 2021 года, хутчэй за ўсё ў першым квартале. Павінен быў, здаецца, выйсці нават у гэтым годзе, але выхад адклалі, каб распрацоўшчыкі лепш падрыхтаваліся, больш нейкіх эксклюзіваў падрыхтавалі для наступнага Switch'a. І рэгулярна з'яўляюцца нейкія чуткі пра тое, якім ён будзе. Гэта ўсё вельмі цікава чытаць, і ўсе гэтыя чуткі пакуль што абнадзейваюць. У прынцыпе, яны добрыя, таму што згодна з новымі, пераемнік Switch будзе кансерватыўнай эвалюцыяй цяперашніх мадэляў. Больш падобна на вытанчаную мадэль Pro, тую, якую прарочылі яшчэ з 2019 года, што будзе нейкі Switch Pro, але, на жаль, які так і не здарыўся. У сістэме будзе экран на 1080p раздзяляльнасцю. А Full HD у Switch'a зараз колькі? 720? 720p максімум. Ну, на такім маленькім экранчыке гэта, у прынцыпе, 720p дастаткова. Вось, 1080p... Не, яно дастаткова, але Full HD ўсё ж таки, я думаю, што розніца будзе. Ну, конечно. Але і 720. Улічваючы, што экран крыху ў большым стане таксама, то гэта добрая навіна. Таксама кажуць, што Switch другі, ён будзе цалкам backward compatible, то бок са зваротнай сумяшчальнасцю. Ён зможа запускаць як лічбавыя гульні, якія ў вас ёсць на вашым аккаунце Nintendo, ужо купленыя для першага Switch'a. Ён таксама зможа запускаць і гульні з картрыджаў для першага Switch'a. Вось, можна будзе ўставіць усю вашу калекцыю, якая у вас ёсць у новы Switch, і гуляцца ў яе ўжо там на больш, хутчэй за ўсё, магутнай кансолі, чым гэта ёсць цяпер. Вось, прытым зразумела, што картрыджы для новага Switch'a, іх зробяць крыху фізічна нейкімі іншымі дзеля таго, каб вы не упхнулі іх у свой стары Switch. Таму што, хутчэй за ўсё, яны не будуць падтрымлівацца, але каб вы там не накасячылі, там фізічна зробяць іх крыху адрознымі ад старых картрыджаў. Вось. Што яшчэ кажуць? Кажуць пра новыя джойконы. Яны будуць мець некалькі дадатковых кнопак. Дзе гэта было? Дзесьці вот тут, здаецца, гэта было. Это вось джойконы. Так, не, не тут ўсё ж таки. Это было вось тут. Некалькі кнопак. Кажуць, што... Так, ззаду з'явяцца кнопкі? Так, вось пад гэтым... На кожным з джойконаў пад кнопкамі ZL, ZR, якія гэта куркі, якія звычайна бываюць, пад нізам у іх з'явяцца яшчэ нейкія дадатковыя кнопкі. Таксама нейкая дадатковая кнопка з'явіцца вось тут пад кнопкай Home, якая зараз ёсць на Switch. Чым могуць быць абумоўленыя неабходнасць у такіх новых кнопках, зразумела ж, ніхто не ведае, таму што ніхто не ведае, чым у прынцыпе будзе другі Switch, але Nintendo, яны у кожнай новай сваёй кансолі спрабуюць стварыць і новы карыстальніцкі досвед для геймераў. Не проста, каб гэта было, ведаеш, як у выпадку з PlayStation і Xbox'ам. Ну, дарэчы, з PlayStation тут не зусім правільна, таму што ў іх ўсё ж такі з'явіліся гэтыя адаптыўныя трыггеры, ці як яны там завуцца, якія могуць сімуляваць куркі ці яшчэ што-небудзь. Ты пра DualSense маеш на ўвазе? Так. Што я сказаў? Не, ну, я удакладніў проста. Вось, і Nintendo, яна заўсёды з кожнай новай кансолю спрабуе нейкі такі незвычайны экспірыенс, нават на ўзроўні дотыку, каб ты атрымаў, што гэта будзе гуляцца крыху па-іншаму, чым гэта было на папярэднім пакаленні. Зрабіць, і хутчэй за ўсё гэтыя кнопкі менавіта для чагосьці такога і павінны будуць працаваць. Вось, што яшчэ з цікавосткі, апошняе, што я чытаў, што нейкім чынам усе гэтыя джойконы будуць з дапамогай магнітаў прыладжвацца да кансолі. Як гэта будзе выглядаць, халера яго ведае. Магчыма, вось так, што тут будзе проста ніякіх
ніякіх умоўна гэтых перагародак тыпу стыкаў того. Так. і яны типу у паветры будзе літаваць Не, навряд паміж ці. джейконамі. Ну, карацей, штосьці будзе, што будзе, халера яго ведае. Я думаю, што больш чутак мы пачуем ужо зусім хутка, дзесьці нават восенню. І, магчыма, нават будзе зліў такі вялікі гэтай кансолі. Мы пабачым сапраўды, што гэта будзе. Але пакуль што, вось, жывем толькі чуткамі. Для мяне Switch гэта, пэўна, самая незвычайная гульнявы досвед, які атрымоўваў за паследнія гады з таго моманту, калі ўпершыню ў прынцыпе набыў ПК. Гэта вельмі цікавая кансоль, на якой ёсць вельмі незвычайная гульня ад самой Nintendo, якія сапраўды дораць табе нейкі незвычайны экспірыенс. Таму для мяне гэта зразумела ў 2025 годзе будзе Instant Buy. Невядома, конечно, колькі гэта ўсё будзе каштаваць. Хутчэй за ўсё даражэй, чым цяперашнія свічы, але ну ёсць надзея, што яно будзе таго вартае, таму што гэта будзе і больш моцная кансоль, і там крос-платформу хутчэй за ўсё нейкую ўсё ж такі завязуць, тую ж Call of Duty, каб ты ўжо не толькі ва ўсялякую індзюшаціну граўся на сваім свічы. Таму будзем спадзявацца на лепшае і чакаць праз годзік, якім жа будзе гэты Switch па выніку.